Польская тэлевізія прадстаўляе фільм з серыі «Прыгоды Ціўкі». Як у пуху. Ой, ай-ой. Ой. Что такое, Ціўка? Ты целую ночь стагнаў, енчыў, быццам у цябе балеў жывот. Ай, да цвёрда ў маім гняздзечку. Адны палкі, можна мазалет ляжаць. У мяне таксама цвёрда, але я не енчу. Так? Для цябе палка, Ціў-Ціў, як для мяне траўка ці пёрка. Ціўка, замест таго, каб злавацца, паглядзі лепш на гэтую ходзячую гару пуху, заклікатаў Бусел. Можа, яна дасць табе крыху. Пабачым, хе-хе-хе. Пабачым. Гэй-гэй! Гэй! Табе не занадта горача ў гэтым пуху, гуска? Ты фігура не такая. Не дасі крыху? Скандал? Я паскарджуся гаспадыні. Ляці адсюль. Ціў-ціў. Ціў-ціў. Ну што, сусед? Запытаў Бусел, нібыта абыякава. Ты нешта вырашыў? Ты ну, гэтак жа абыякава сказаў Ціўка. Мне расхацелася. Белае. Я хацеў бы штосьці больш элегантнае. Так? Сказаў на гэта Бусел. Я бачыў у полі фазана. У яго дык элегантнае пер'е. Паспрабуй. Хе-хе. Ого! Не, гэта перапёлка. І гэта не. Ціў-ціў! Ціў-ціў! Добрый день. Можешь дать мне некалькі пёрак? Я хацеў выслаць сабе гняздзечка. Калі б я даваў пер'е кожнаму сустрэчнаму вераб'ю, я б выглядаў, скажам шчыра, як курапатка. Альбо перапёлка. Мае спадарожніцы не пазналі б мяне і пайшлі б да якога-небудзь іншага фазана. Але недалёка адсюль, у садзе, я бачыў паўліна. У яго такі вялікі хвост, што ён дакладна не пашкадуе табе адно пёрка. Што? Не-не, гэта, мабыць, немагчыма. Я, мабыць, дрэнна бачу. Ціў-ціў. Ціў-ціў.
Я вельмі выбачаюся. Я хотел бы с поклоном попросить перка, одно маленькое перка для моего гнездечка. Что? Мое перо? Мое королевское перо? Як гэта? Мое паулиное перо? Не. Сапраўды такое хараство не для мяне. Ай-ой, а гэта хто? Што з ёй здарылася, сусед? Яна не хацела даць пер'я табе, дык мусіла даць яго людзям, бо ім таксама патрэбны птушыны пух для іхніх гнёздаў. Яны называюць гэта падушкамі і пярынамі. Вунь, нават адна такая праветрываецца. Ціў-ціў. Гняздзечка гэта не нагадвае. І не такое яно лёгкае, як пёркі. Хаця... Ціў-ціў. Ура! Як гэтага шмат! Сапраўдны дождж! Дакладней, пуховы снег. Гэй, лаві, гуска, гэта ж тваё, ціў-ціў, верашчаў верабей. Ды но, ганарыста прамармытала гуска, я для гэтага занадта вытанчаная. Цяпер я сябе адчуваю, як у пуху. Ціў-ціў.